У Брестской области колькасць суицидов за минулый год скоротилась амаль на 26%. Это істотнае зніжэнне, якое вывело рэгіён на одно з лепшых месцаў у краіне. Але праблема з парадку дня не знята. Толькі ў першым паўгоддзі гэтага года у Брестской области рахункі жыццём звялі 133 чалавекі, з іх адзін непаўналетні. Што штурхае чалавека на такі страшны крок? Спецыялісты гавораць, толькі чвэрць суіцыдаў адбываецца па прычыне цяжкіх псіхічных расстройстваў. Астатнія – гэта варыянт вырашэння складанай жыццёвай ситуации. Сложные жизненные ситуации, их можно объединить и говорить, что это все. Это и несчастная любовь, это и потеря работы, это и какие-то материальные трудности, это и конфликты в семье, это и, я бы так сказал, даже двойки в дневнике, если говорить о детях, потому что детские суициды тоже стали появляться. Хотя, например, мы проводили исследования в 90-е годы, детских суицидов не было вообще. Ну, или они были спрятаны, или просто-напросто их не было, потому что не было таких сложных ситуаций. За минулый год у Брестской области быў адзначаны рост суицидаў сярод дзяцей і падлеткаў – 8 выпадкаў, 45 рабілі спробу пайсці з жыцця. З пачатку гэтага года дзіцячы суицид 1, спроб 21. Можна казаць, што азначаецца паступовая станоўчая дынаміка. Колькасць самазабойстваў сярод падлеткаў ідзе на спад. Зараз рэалізуецца шмат праграм, накіраваных на прафілактыку суіцидаў. На Брэстчыне са студзеня гэтага года па ініцыятыве абласнога выканаўчага камітэта праходзіць інфармацыйна-адукацыйная кампанія для дзяцей і іх бацькоў «Мой выбар – жыць з пазітывам». Спецыялісты адзначаюць, жыхары рэгіёна паступова пераадольваюць страх перад псіхалагічнай службай. Толькі за паўгода на тэлефоны даверу у Брэсце, Барановичах і Пінску пазванілі каля 90 чалавек з размовамі на тэму суіцидаў. Мысли, которые появляются, это признак того, что сложно справиться с какой-то ситуацией. Банально, конкретно, это не нечто такое, что заполняет человека полностью, да, что это действительно конец жизни, или это уже неисправимо. Нужно понимать, что это конкретная ситуация, всегда нужно искать какой-то конкретный вопрос. Ну и, соответственно, лучше всего обращаться к помощи, просить помощи это близких, родных, специалистов. Звярнуўшыся па дапамогу да родных і спецыялістаў, чалавек зможа зразумець, выхадаў з цяжкіх становішчаў шмат. І той крайні, які ён для сябе вызначыў, суіцид самы няправільны. Галоўнае, гавораць спецыялісты, не саромецца, шукаць дапамогі. Людмила Салдзіна, Юрий Плінда, телерадиокомпания «Брест».